Праграма «Каса на камень», яна пра мужчынскае і жаночае. Чым адрозніваецца мужчынская і жаночая версіі нашай беларускай гісторыі? Ну, перш за ўсё, поглядам на падзеі. Зразумела, мужчына і жанчына глядзяць на адно і тое ж цалкам па-рознаму. І гэта адбіваецца ва ўсім, гэта як і ў жыцці, так і ў гісторыі. І на гісторыю глядзім па-рознаму. Канешне, абавязкова. Ну, як глядзяць жанчыны на гісторыю, напрыклад? Вось гэта мы і высвятляем у праграме «Каса на камень», і я раю ўсім гледачам проста прайсціся па плейлісту Ютуба і паглядзець гэтыя перадачы. Таму што вось гэты погляд жаночы і мужчынскі, ён адбіваецца ва ўсім, і вось нават у клубе гістарычнай рэканструкцыі «Інвіктус» гэта таксама бачна, таму што хтосьці займаецца вайсковай справай, хтосьці займаецца больш вывучэннем строяў, напрыклад, вось... Ну, ладно. Я бачыў, як Катя Ваданосава менавіта цябе, менавіта шабляй падчас на фінале 6 на Дзень волі рубіла так, што я гамось там прысядаў ажно, как бы. Ну, канешне, прысядаў. А як жа, што я... Анастасія Слуцкая. Да, вот Анастасия Слуцкая, которую Светлана сыграла в свой час у фильме. Ну так, але ну, вось, тут і ідзе вось гэтая кантраверсія, што гісторыю пішуць мужчыны. Пісалі, прынамсі, пісалі мужчыны. Запісвалі гэта ўсё мужчыны. Таму погляд жаночы мы спрабуем вось з-пад гэтага споду стосаў вось гэтай напісанай мужчынамі дастаць і паказаць, і чым яно рознілася. Мужчынскі падыход, жаночы падыход, як на гэта магла глядзець, там, ну, напрыклад, вось, жонка дзеяча БНР, на тое, што адбывалася. А як ён глядзеў? На яе, на тое, чым ён займаўся. Ну, гэтага мы не ведаем, бо мы ведаем вось, лічбачкі, імёначкі, падзеечкі, а асобы не бачым. Ну, окей, нядаўна на Ютубе з'явіўся яшчэ адзін гістарычны серыял з тваім, Васілю, дзелам. Ён пра паўстанне акурат 1863-84 года. Говорится, если вы шукали параллели з назвай клуба Васіля, то вот яна. Але, здаецца, апошнім часам пра гэта паўстанне шмат гаварылі, ўжо былі праграмы пра паўстанне. Чаму, Васіль, зноў ты да гэтай тэмы? Ну, не кажы, што з-за назвы клуба, хаця, можа, і з-за гэтага. Не, не з-за назвы клуба. Гэта назва клуба з традыцыі з эпохі. «Інвіктус» нескораныя, 1863, гэта год паўстання. І тым больш, што традыцыя запісваць год паўстання, напрыклад, на знамёнах, вышыўкай ці аплікацыяй, яна была, і вось мы з гэтага сыходзілі. Чаму вярнуўся да тэмы? Чаму да гэтай тэмы? Таму што гэта эпоха, яна недацэненая, і яна недавывучаная. Збольшага мы ведаем міф, прыгожы міф, а што за гэтым міфам стаіць? І то нават не цэлы міф, а мы ведаем так, вось асобна ведаем, там імя Кастусь Каліноўскі, а хто ён быў, што стаіць за ім, ніхто не ведае. Акадэмічныя гісторыкі пішуць кніжкі. А хто гэтыя кніжкі чытае, ніхто не распаўсюджвае гэтыя веды. І ў гэтай праграме мы спрабуем раскрыць тое, што было не бачна, тое, аб чым ніхто не задумваўся. Менавіта таму мы ўздымаем гэтыя тэмы. Гэта цэлая серыя праграмаў на канале «Будзьма беларусамі» пра паўстанне 1863 года. Менавіта пра тыя тэмы, якія не ўздымаліся ні ў школе. У школе пра гэта не кажуць і не казалі, нават калі я яшчэ вучыўся ў тыя часы неверагоднага адраджэння, там, у 92-м. Столькі схавана, што проста неверагодна многа можна дастаць. І нават гэтая каротенькая серыя відэа, якая будзе выходзіць на канале «Будзьма беларусамі», першае відэа ўжо выйшла, яна ўсё роўна ёй мала для таго, каб раскрыць усю гэтую тэму. Вася такі, много ўсяго выйшла мала. А што выйшла, пра што? Якія тэмы, якія героі, якія падзеі? Можа, ёсць нейкія невядомыя героі, які былі ледзь на ўзроўні Каліноўскага, але пра якіх беларусы нічога не чулі? Вось хто яны? Я раскрыю страшную таямніцу. Апроч Каліноўскага, амаль ні пра якіх герояў беларусы не чулі. І гэтым праблема. Ну, пры тым, што героі... Каліноўскі наш нацыянальны герой. Але калі мы разглядаем паўстанне, яно шматнацыянальнае. І ўзаемадзеянне гэта, яно было проста неверагодным.
Вы ведалі, напрыклад, што Каліноўскі амаль 2 гады правёў у Беластоку. Да ладно. Фактычна ён адтуль праводзіў вось падрыхтоўку да паўстання. Наше прывітанне беластоцкім хлопцам і дзяўчатам. Вось, а аказалася, што так, гэта трэба было падняць польскія крыніцы і паразмаўляць з польскімі гісторыкамі. Высветлілася, што вось так у плебаніі фарнага касцёлу была цэлая такі інтэрнат для паўстанцаў, таму што ксёндз дэкан вельмі спрыяў паўстанню. Васіль, а якія яшчэ постаці мужчынскія і асабліва жаночыя вось яны паўстаюць, калі мы ўзіраемся ў гісторыю паўстання, паўстаюць побач з Каліноўскім? Гэта складана пералічаць, это вельмі доўга будзе. Ад гуртка Далеўскіх да Зігмунта Серакоўскага безліч. Быў такі яшчэ, па-моему, Юзеф Каліноўскі таксама. Так, але гэта быў дальні родзіч, гэта быў ксёндз. А былі жанчыны-камандзіркі? Ці ўдзельніцы? Удзельніц было шмат. Ну, самыя вядомыя гэта Ганна Пуставойтава, Ганна Хенрыка Пуставойтава, Марія Петровічава, Ганна Дабранокі. Ну, былі нават тыя, хто ўдзельнічалі ў баях. Вось. Але мы паспрабуем не біяграфіі раскрываць, а менавіта сэнсы. Дзеля чаго гэта было, як гэта было, чым змагаліся і чаму змагаліся менавіта так. На чым палягала ўся вось лагістыка паўстання, чаму яно адбылося і чаму яно прайграла. Ці, можа, выйграла. Васіль, ну, нягледзячы на тое, што у цябе і у тваіх суаўтараў у гэтай праграме атрымліваецца лёгка неяк, амаль як на раніцы з Белсатам, атрымліваецца лёгка казаць даволі складаныя і важныя гістарычныя тэмы, ўсё-такі грунтуецца гэта ўсё на гістарыяграфіі, на даследаваннях. На якую вы гістарыяграфію абіраеце з паплечнікамі сваімі? На беларускую, на польскую, літоўскую, расейскую, англійскую, можа, ці французскую? Можа, ўсё аб'ядналі. А вось тут акурат як у рэканструктараў у нас няма нейкіх такіх вось палітычных прыярытэтаў. Забабонаў няма. І забабонаў. Гістарыяграфія, яна можа быць розная. Адзінае, што мы, як людзі інтэлектуальна развітыя, павінны аналізаваць, што напісана там, таму што апісанне, напрыклад, адной і той жа бітвы з боку расійскага і з боку, напрыклад, нашага, яно будзе розніцца і па колькасці параненых, па колькасці забітых, па колькасці трафеяў, якія здабылі. Нават азначэнне для удзельнікаў бітвы. Нават азначэнні будуць розныя. А крыніцы, яны ёсць крыніцы. Яны прыдатныя для аналіза. То бок мы берем, напрыклад, вось кніжку Фортэскю Андерсона, па якой ужо выйшла першая серыя. Гэта англічанін, які трапіў у гарадзенскую турму як англійскі шпіён з боку паўстанцаў. Ён сцвярджае, што ён такім шпіёнам не быў, але чамусьці ён вельмі добра абазнаны ў тактыцы баявых дзеянняў з боку паўстанцаў. Можа, ён проста увлекаўся гэтым? Можа быць. Трапіў выпадкова, пасядзеў некалькі тыдняў і цудам быў звольнены. Ну і вось такія крыніцы, яны з'яўляюцца, але яны не шырокія у плане ўспрыняцця гледачом-чытачом. Кніжка выйшла на беларускай мове, дарэчы, яна ёсць. Выдавецтва, да жаль, зараз не ўзгадаю. Але можна проста сабе загугліць і знайсці яе. І тым больш, што мы зараз шукаем, дзе знайсці, дзе набыць арыгінал гэтай кніжкі, друкаваны. Вось. Яны ёсць. Гэта мы ведаем дакладна, што яны ёсць, і можна яе знайсці. Будзем шукаць, каб у клуба была гэтая кніжка. Тым больш, што таксама польскія крыніцы вельмі інфарматыўныя. Я для сябе вельмі люблю чытаць успаміны з эпохі, успаміны былых паўстанцаў, ветэранаў. Такі ёсць, так? А тут яны ў вольным доступе. Да ладно, в онлайн? Хоць у электронным, хоць у кніжным фармаце. Гэта ўсё можна знайсці. Тым больш, што польская гістарыяграфія, яна дае магчымасць нават параўноўваць вось гэтай крыніцы. Таму што, напрыклад, вельмі яскравыя ўспаміны Рамана Рагінскага
гэта адзін з паўстанцкіх камандзіраў, які першы зайшоў акурат з тэрыторыі каралеўства кангрэсовага на тэрыторыю сучаснай Беларусі. Ўжо 2 лютага ён быў Слухай, ты так кружанамі. захапляльна рассказываешь про ксераграфію, што я прямо зацікавіўся пайсці самому гэта ўсё прачытаць. Але бачу па вачах усё это ёсць пытанне. Так, мне цікавіць, а ці плануеце вы закранаць такія вострыя спрэчныя тэмы, напрыклад, дыскусію аб тым, кім з'яўляўся Кастусь Каліноўскі, Да. і якую ідэю ён увогуле... Кім быў Каліноў? Кім быў чалавек, который казаў «люблю Беларусь»? Акурат займаемся гэтым пытаннем. Гэтая тэма, яна вельмі вострая, таму што Каліноўскі — гэта наш нацыянальны герой. Гэта чалавек, які фактычна абвесціў беларускую нацыю палітычную. Вось, і мы не можам яго абмінуць ніякім чынам. Пры гэтым ён як асоба быў вельмі цікавы, як дзеяч быў вельмі цікавы. Гэта не проста імя на чале правінцыйнага камітэту. Гэта асоба, якая стварыла гэты камітэт фактычна. Таму Каліноўскага абмінуць немагчыма, і ў бліжэйшых выпусках вось гэтай праграмы «Беларусь 1863» акурат пра Каліноўскага. Аж хочется забить вот так вот руками и сказать, мы с нетерпением чакаем новых выпусков. Будем глядеть, будем углядаться в историю и отказывать на пытание. А кем же был белорусом, чи поляком, чи литовцем человек, который сказал, люблю Беларусь. Кого любишь? Люблю Беларусь.